Тыя, хто робіць горад больш прыгожым і утульным, дзякуючы каму з'яўляюцца новыя гульнявыя пляцоўкі, малыя архітэктурныя формы, прыводзяцца ў парадак тэрыторыі. Сёння ў Гомелі падвялі вынікі спаборніцтва сярод камітэтаў тэрытарыяльнага грамадскага самакіравання за мінулы год. Конкурс праходзіў пад дэвізам «Наш двор, наша малая радзіма». За дзейнасцю камітэтаў цэлы год назіралі не толькі спецыялісты, але і жыхары абласнога цэнтра. І ў выніку з прыкладна 30 грамадскіх фарміраванняў на можнае месца ўзняліся тры. Перамога ў праспекта цудаў з савецкага раёна. За імі камітэт Алеся, які прадстаўляе Навабелецкі раён. Замыкае тройку лепшых камітэт тэрытарыяльнага грамадскага самакіравання нумар 8 цэнтральнага раёна. За першае месца пераможцы атрымаюць 100 базавых велічынь. За другое і трэцяе месцы 50 і 25. Пятую частку прыза накіруюць на прэміраванне актывістаў, астатнія на далейшае добраўпарадкаванне тэрыторыі. Начали в городе Гомеле эту работу с 2015 года. И в первом таком соревновании, конкурсе приняли участие все районы, но наиболее активно приняли участие советские, а также железнодорожные и центральные. Значит, по итогам результатов, которые мы подвели в 2017 году по итогам 2016 года, первое место занял КТОС Октябрьский советского района города Гомеля. Данный блин не оказался комом, поскольку мы также заявились на участие в областном конкурсе. И сразу же там, на уровне области, где очень серьезно относятся вот к такого рода конкурсам, мы также заняли второе место.